Мы вырастаем з вёсак, як з сукенак, ступаем асцярожна на асфальт і пад размовы гучныя суседак дарослымі вяртаемся назад. Вось весніцы знаёмыя, вароты, старая груша дзічка пад вакном, бабуліны адвечныя турботы і дзедаў у абдымках сонца дом. І сцежка, што ў траве бяжыць да случы, і песня, што выходзіць з берагоў, і памяць, што з мінулым не разлучыць, а ў сэрцы зноў распальвае агонь. І тое, без чаго ні дня, ні ночы, здзіўлення светам не магу пражыць. І разбірае час дзяцінства почырк, і па прыступках вёснаў век бяжыць. Калі ўглядаюся ў свае дзіцячыя фотаздымкі, а гэта пачатак 70-х гадоў, бачу свае пухнатыя шчочкі. Разумею, што смакату я ведала дакладна. Няўжо ж, мая матуля прыгажуня клапацілася аб гэтым. А як ёй дапамагала маміна матуля, мая баба Вера, мая добрая фея, не расказаць. Аб бабулі захаваліся светлыя і цёплыя ўспаміны. Іх не перадаць словамі. І, на жаль, захаваўся толькі адзін здымак. Для мяне смак дзяцінства чамусьці не звязаны менавіта з маімі бацькамі непасрэдна, а звязаны больш з маёй бабуляй. Так здарылася, што я у 6 гадоў у мяне нейкія праблемы са здароўем, і мамуля павінна была блюсці дыету, і яна гэта вельмі так сачыла за гэтым. А калі я прыязджала да бабулі ў вёску на лета, не было калі сачыць, што тое дзіця есць. І я хочу сказаць, ні разу, ніводнага разу, колькі я была ў вёсцы ў бабулі на сваіх вакацыях, тут канікулах дзіцячых, ніколі я не памятаю, каб было нешта. Вот тое нельга есці, гэта нельга есці, ўсё было смачна. І таму хутчэй я чамусьці памятаю гэтую старонку свайго дзіця ў дзяцінстве. Я вельмі любіла бабуліны бліны. Гэта была печ, гэта была хатняя сыроватка, гэта было, канешне, хатняе малако, была кароўка, якую я нават навучылася даіць. Не любіла сырадой. Я памятаю, як мама прыязджала, і першае, што яна хацела, выпіць сырадой. Як толькі падаіць каровы, адразу выпіць. А я не разумела, але я млела за кіслым малаком. Это проста. І для мяне гэта самая вялікая такая згуба на сённяшні дзень. Не паўтараецца. Але з гэтай кісламалака, калі рабілі тварог, то заставалася сыроватка, з якой бабуля рабіла самыя смачныя ў свеце бліны. Ці аладкі. І калі ў нас было нейкае не то свята, не то... Проста збіраліся шмат дзяцей, стрыечных братоў, сясцёр, бабуля брала макацёр, і я памятаю такі гліняны высокі посуд з такім песцікам, і пачала, і ў нас яшчэ тады можна было вырошчваць мак, і яна праз макацёр прапускала і рабіла аладкі з макам. І такое шчасце было ад гэтых аладак, таму што нічога іншага і найсмачнейшага я не ела. Але зараз нельга вырасціць самі мак, а той, што прадаецца ў краме, можна паспрабаваць, але гэта, канешне, будзе не бабулін. Яшчэ мы вельмі любілі, калі збіраліся, таму што заўсёды саджалі сваю бульбу, і бульба ў нас была вельмі добрая, такая бульба тэмп. Зараз памятаю, такая она была вялікая, такая жаўтлявая. Чырвоную не любілі чамусьці мы такую бульбу. А жаўтлявую тэмп. Якія былі камякі з гэтага тэмпу. Гэта насмажыць крышачку сала, зварыць бульбу і потым стаўчы і гэтыя камякі. А самыя смачныя камякі былі, калі яны застаюцца, і ты проста бярэш іх у патэльню і падаграеш. І яны робяцца такія з корачкай, нават як нейкі такі торцік. І гэта было шчасце.
А калі вельмі хацелася чаго-небудзь смачненькага, а гатаваць ніхто нічога не хацеў, бабуля казала: бярыце хлеб з цукрам. І сапраўды, мы наразалі з кірпіча гэтыя лусты хлеба, змочвалі вадой, пасыпалі цукрам і далей беглі свае дзіцячыя справы рабіць, пакусваючы той хлеб. І, канешне, я вельмі сумую па гэтых стравах. Як і сумую па той страве, якую я першай страве ў маім жыцці, якую я гатавала сама. Гэта, канешне, смажанае на вогнішчы сала. Салёнае сала, таўсценнае. Калі яго наразаеш і бярэш з кубельца, яно такое ружова, яно само па сабе смачнае. А калі ты яго на вогнішчы, на ражне выпякаеш, а калі лустачка таго хлеба, смажаная гэтым тлушчом, а калі пайшоў першая цыбуля, а потым гурок, а потым памідорка, то гэтае шчасце збірала заўсёды ля вокнаў маёй бабулі на выгане ля гэтага вогнішча ўсіх вясковых дзяцей. Для мяне і тады, і зараз Белая Лужа – гэта маё месца сілы. Хаця нарадзілася ў Менску, але гэта месца, дзе я вырасла ў атачэнні самых блізкіх для мяне людзей. І зараз мы завітаем у госці да дарагога мне чалавека, матулінай аднакласніцы, якая ў свой час пабралася шлюбам з маміным родным братам і стала неад'емнай часткай нашай клапатлівай сям'і. Цёця Галя, а вы памятаеце сябе маленькай дзяўчынкай? Конечно, помню. Тогда ж такое детство было. Все ж на улице все гуляли, дети. Там же много было у нас у деревни детей. А вы ж у Бялушчыне радзіліся, так? Да. Там в начале хаты наша. Там батька, там же были все. Дык у вас же сям'я сама была вялікая? У нас же было семёх, и тетка была с нами, татова сестра. 10 человек нас было. У адной хаце? Да. І ўжываліся? Так не ўжываліся, тады ж не сварыліся нічога ніколі. Хто гатаваў у вас усё? Ваша мама? Ну так хто ж, мама гатавала, і тётка. Это ж такія чыгуны трэба было. Тётка ж была, з намі жыла. А што на святы гатавала ваша мама і цётка? Вот якая? Да, вы чакалі святы, і на гэтыя святы слухай, што я было помню, самае смачнае? як каляды былі, куцю варылі, ставілі сена, рэшата ставілі уже гэты чаўнок на покуць. Но тады уже садзі вячэру рабілі. Перш была пусна першы раз. Так. Куця. Бедная. А тады уже была уже і багатая, уже жирная, абы што. Тётя Галя, а вот калі вы узгадаеце сябе зусім маленькай дзяўчынкай, якая была у вас такая страва, якую вы чакалі Як была малая, так. Як чакала, некалі ж, як пасадзяць картошку, дык і ўсё, нема картошкі. Цяпер Як это нема картошкі? Пасееш же нема. А, в смысле, у зямлі яна? Да. А гэта вже чакаеш, пакуль вырасце. Тады вырасце, так уже мама, я помню, як выкапае, да на уже зварыць. Ой, так як цукерку якую, так уже рады былі. Варанай бульбе? Да. О, тады рада былі. Ну, тады ж не было так ні конфет, нічога в дзецтве. Наш бацька хоць рабіў жа, ён зарабляў жа, трохи прывозіў нам конфеты, абы калі даваў. Некалі ж ён у лесе ж усё карчы капаў. І сунітаў назбірае многа, прынясе миску цэлую высыпля, так уже ядом. В общем, ну, тады ж было, ва ўсіх тады не было, тады пасля такія гады. Дык лес карміў? Да. А ў грыбы вы ж самі у ягады колькі хадзілі потым? А ў ягады ж хадзілі кожны дзень.
Брали. Со скольки гадоў вы хадзілі ў ягады, цётя Галя? Бо я малая ходила в ягоды, а ще совсем малая. Так мама ж брала в ягоды, как уже наберем, тогда на Минск везе. А уже трошки як подросли, так далеко уже сами без мамы ходили. Ходили под Буду почти пешком. Это колькі кіламетраў? Ну, кольки да будешь моих километров 12 будет. 12 туды, бралі ягады Да. і з мяхамі 12. Да. А што вы з ягад рабілі? Что робили, сушили, варили, компот варили. І закатывалі? Не закатывали. А, просто Як свежие, из да? сухих ягодок не закатывали. А так закатывали, варенье ж варили. Эти. Тогда ж уже стали клубнику садить, клубника ж уже стала. А калі вы былі маленькай дзяўчынкай, яшчэ не было клубнікі? Не было ще. А калі паявілася клубніка? Уже я не знаю в якому годі, не помню в якому годі, але вже я трохи ж подросла була, клубника була. Тётя Галя, а вот уявіце сабе такі момант, вот вы накрываеце стол, да, і у вас ёсць магчымасць паставіць вот усе стравы, якія вы любілі ў дзяцінстве. Што б вы паставілі на стол? Не гатавалі б іх, а просто паставілі. Вот задумалі, як Ой. ведаеце. Ну, некалі ж любілі, мак быў, Быў. так уже все пекли, да, терли мак, и салатками был вкусный. Ну вот добра, на столе будуць стаяць аладкі з макам, да? Калі вот вы прыдумаеце сабе гэты стол дзіцячы свой. А што яшчэ вы паставіце? Ну, бульбу Яшчэ вараную. любілі, знаешь, Бульбу вараную. подколодку любілі. Ну, я памятаю, да, Ну. нашу верещаку, як вы... Дык а што яшчэ б вы паставілі на стол? Вараная бульба, подколодка, Бліны пеклі. аладкі з макам. Што Ну, яшчэ? і З бліны дзяцінства, з пеклі. дзяцінства І што далёкага. яшчэ раз? Ну, гэта пад'ешці колькі наставіш. Добрымі і пяшчотнымі ўспамінамі скончылася моя вандроўка на месца маёй сілы, на Случчыну, у вёску Белая Лужа, ці, як мясцовыя гавораць, у Бялушчыну. Вельмі дзячу сваім паплечнікам Марыкі Сумаравай і Віктару Андрэеву за дапамогу і натхненне ў гэтым падарожжы. А вы, шаноўныя глядачы, калі памятаеце смак свайго дзяцінства, калі ласка, паведамце нам сюды ў YouTube, а можа ў Instagram, а можа ў Telegram. Шчыра дзякуй усім за ўвагу і спадзяюся да хуткай сустрэчы. Будьце здаровы!